Один з самых опытных наставников нашей гимназии, еще раз повторяю. Ну и на сённяшні час ён уже, конечно ж, не концертмайстер народного ансамбля, а ён педагог по класу баяна. У яго было шмат вучняў, шмат выдатных вучняў, якія беспахова займалі розныя месцы ў розных міжнародных конкурсах. Адным з іх з'яўляўся Александр Пылік. Зараз ён, гэты вучань Олега Барысавіча, з'яўляецца нашым настаўнікам. Пайшоў па яго слядах. Ну, а Олег Барысавіч шукае пераемнікаў Сашы Пыліка. Адным з такіх з'яўляецца Круцікаў Саша. Кажучы пра Олега Барысавіча, ну, мае шмат эпітэтаў, якія датычацца яго. Гэта чалавек разумны, добры, інтэлектуал, адпавядае усім патрабаванням настаўніка гімназіі. Хочется сказать, что ён опытный педагог не только гимназии, ён вядзе за собой целую кафедру Брестского державного педагогичного университета. Ва універсітэце Олег Барысавіч праводзіць заняткі па вучэбнай дысцыпліне галоўны музычны інструмент, вядзе працу са студэнцкім баянна-акардэонным аркестрам, чытае спецкурс для бакалаўраў. Олег Барысавіч той чалавек, які вядзе за сабой не толькі студэнтаў, але і настаўнікаў, у тым ліку маладых настаўнікаў, якім яшчэ шмат чаго прадстаіць наперадзе. І той дух спаборніцтва, канкурэнцыі, які існуе паміж калегамі, вельмі здаровы. Ён садзейнічае поспехам усяго калектыва кафедры музыкі, якім кіруе Олег Барысавіч Галенка. Пра тое сведчаць вынікі экзаменацыйных сесій і шматлікіх конкурсаў, а таксама праца творчых калектываў, якія існуюць пры кафедры музыкі. Вообще не место красит человека, а человек место. И где бы ни работал Олег Борисович, чем бы он ни занимался, все он делает основательно, с хорошими результатами. И что лично вот меня удивляет, ведь вы закончили музыкальное училище по классу баяна. В консерватории не учились. Высшее образование получили в пединституте на филологическом факультете. И тем не менее люди, которые имеют консерваторию за плечами, не имеют таких результатов, какие имеет Олег Борисович. Я имею в виду лауреатов. У вас много лауреатов.